Ну і што мне рабіць? Каго намаляваць першым? Ой, прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прабачце, я вас не заўважыў. Добрый вечер, сябры. Прывітанне, Рыся. Чым займаешся? Малюю. Цікава, Рмаў. Неабачнымі алоўкамі? Ды не, звычайнымі. Тады чаму аркуш белы? Таму што я ніяк не магу вызначыцца, з каго пачаць. З каго? Значыць, ты збіраешся маляваць партрэты? Ага, я хачу ўпрыгожыць свой пакойчык выявамі самых розных звяроў. Рмаў, вельмі цікавая ідэя. І я магу табе дапамагчы вызначыцца, з якога партрэта пачаць. Думаю, Рыся, ты лічыш, што мне спярша трэба намаляваць рысь. Правильно! А я адкладуся справы і папрацую мадэллю. Давай, бяры патрэбны аловак. Пачакай, калі ласка. На жаль, я не магу пачаць з твайго партрэта, Рыся. Чаму, Рмаў? Бо топа сказаў, што першым я павінен намаляваць мішку, галоўнага звера ў лесе. А пазіраваць табе топа збіраецца? Не. Ён сказаў, што паглядзіць на гатовы малюнак і ацэніць, як у мяне атрымаўся партрэт мішкі. Калі топа не дапамагае табе маляваць, няхай пачакае. Малюй мяне. Рысечка, ну не магу я. Мне пасля топа яшчэ і Яна сказала, што я павінен пачаць з партрэта ліскі. Рмаў, а гэта чаму? Таму што ліса самая прыгожая ў лесе. Але Яна не засталася, каб табе пазіраваць. Не, у яе важныя справы. Але і топа, і Яна мне сказалі, што пакрыўдзяцца, калі я не намалюю іх першымі. Буслік, дык і я таксама магу пакрыўдзіцца. Я тут. Значыць, і першы партрэт павінен быць мой, Рмаў. Рыся, але я зусім не хачу, каб на мяне крыўдзіўся хтосьці з вас. Ну, што ж мне тады рабіць? Я табе ўсё сказала, Буслік. Тады я прыдумаў. З каго пачаць? Я нікога не буду маляваць. Рмаў, але ты ж хацеў упрыгожыць свой пакойчык выявамі розных звяроў. Хацеў, толькі думаю, лепш без гэтага абысціся. Стану маляваць кветкі. У мяне няма знаёмых кветачак, так што ніхто на мяне дакладна не пакрыўдзіцца. Не думаю, Буслік, што ты прыдумаў добрае выйсце. Чаму? Таму што нам усім, і мне, і Яне, і топу хацелася б убачыць у тваім пакойчыку партрэты звяроў, а не нейкія там кветачкі. Ну, тады я не ведаю, што мне цяпер рабіць. Вітаю вас, мае сябры. Добрый вечар. Прывітанне, Коска. Добрый вечар. Ой, Буслік, ты малюеш? Не, Косачка. А на што тады табе прылады для малявання? Буслік сапраўды збіраўся маляваць розных звяроў. Хацеў упрыгожыць іх выявамі свой пакойчык. Цудоўная ідэя. Але малы перадумаў. І цяпер збіраецца замест звяроў маляваць нейкія там кветачкі. Да не буду я і кветкі маляваць. Увогуле больш не возьмуся ні за алоўкі, ні за фарбы. Буслік, чаму? Таму што усе мае сябры хочуць, каб я маляваў іх першымі. А гэта немагчыма. Сапраўды? Таму я лічу, справядліва будзе пачаць з майго партрэта, бо я тут, побач. А я лічу, Рыся, што Буслік павінен сам вызначыцца, з каго хоча пачаць. Але мае сябры... Буслік, твае сябры, безумоўна, могуць даваць парады, але вырашаць, што, як і калі рабіць, павінен ты сам. А малы не можа вызначыцца. Ну, трэба ўмець прымаць рашэнне, інакш ты, Буслічак, застанешся без малюнкаў, як зайчык застаўся без дамка. А што за зайчык? Мой знаёмы з адной казкі. Рмаў, што за казка? Раскажы, Коска. Ну, калі ласка. Аднойчы зайчык вырашыў пабудаваць дом. Ой, малайчына які. І ўсе сябры сталі даваць яму парады. Рмаў, як і табе, Буслік. Варона параіла зайчыку звіць гняздо высока на дрэве. Але зайцы не ўмеюць караскацца на дрэвах.
королевы. Зайчик так і сказав вороні, але потім прибігла вавёрка і порадила йому поселитися ніжей у дуплі. Нурмал, дупло не подоходячий варіант для зайчика. Ён туди не втиснеться. Довговухий так і відказав. Але потім зі своїми порадами з'явилися мишаня і дворовий собака. Мышаня пораила зайчику поселиться у норцы, так? Нурмал, гэта варыянт зусім не падыходзячы для даўгавухага. Норкі цесныя і цёмныя. А як ви лічыце, сябры, чаму зайчик не згадзіўся жыць у будцы, як собака? Ну, ён же лясны звер, а ў лесе ні адной будкі няма. Менавіта таму зайчаня і дагэтуль жыве пад кустом. Ай, і застаўся малы без дамка. Так, як і я, застаўся без малюнка, бо сам не змог вырашыць, з якога партрэта пачаць. Нурмал, Буслік, прабач, я не хачу, каб ты расстройваўся. Малюй каго хочаш. А я ўсё придумала. Мішка, рысь і ліска у мяне будуць на адным аркушы. О, бач, і я павешу гэты партрэт на самым бачным месцы. Малайчына, Буслік, гэта цудоўнае рашэнне, якое ты знайшоў сам. Здорово, Нурмал! Ай, тады я пачынаю? Не, Буслік, давай ты ўжо заўтра возьмешся за алоўкі, бо зараз час глядзець мультфільм. А зараз, сябры, час мыць тварыкі, чысціць зубкі, И отправляться у ложечки на мягкие подушечки под любимые коудрочки. Нурмал. глядзець цікавыя і бяспечныя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.